Падыход да справы зламыснікаў можна лічыць наватарскім з выкарыстаннем канструктарскіх і інжынерных ідэй. Яны арендавалі гараж па вуліцы Камерцыйнай у абласным цэнтры, які знаходзіцца паблізу ад чыгункі. Устанавілі ў памяшканні спецыяльныя насосы і ёмістасці для дызельнага паліва. Ад гаража быў прабураны танэль, у якім быў пракладзены трубаправод. Ва ўмоўленае месца пад'язджаў цеплавоз. Адзін з фігурантаў справы павяшаў па рэцы аб гатоўнасці да работы. Да бакаў падключаўся шланг і паліва пампавалася прама ў гараж. Супрацоўнікі милиции затрымали злодеев на месте злочинства с доказами. В очередной момент хищения злоумышленники были задержаны сотрудниками милиции с поличным. В ходе осмотра у них было обнаружено около 1500 литров дизельного топлива, чем они причинили ущерб предприятию на сумму 1444 рубля. В отношении подозреваемых возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 211 Уголовного кодекса. Проводятся необходимые следственные мероприятия. По информации правоохотников, у злочинную группу уваходили машинист тепловоза, помощник машиниста локомотивного депо и работник одной из путевых машин Брестского отделения Белорусской чыгунки. Криминальную справу будут расследовать супрацоўнікі управления Следчага комитета Беларуси по Брестской области.